Вітаю вас, мої шановні сябри, на каналі Вохра Сервіс. Перш за все, я повинен потлумачити причину, чому 4 роки запар на моєму YouTube-каналі не було контенту. Зв'язано гэта з протестними подіями супротив режиму Лукашенки з 2020 года. Я з'являвся активним удзельником протестных акций, и праз нейкі час по мою душу пришли оперативные следчие и арестовали меня. Anyway, you're behind bars for a long time. Почали шить на мяне криминальную справу. До суда я сидел спочатку на Крестина, потом на Владарцы. После суда мне запаяли 2 года химии. You are hereby sentenced to 30 years in the state's maximum security animal shelter. Мне удалось экстренно покинуть родзіму. І зараз я знаходжуся у Літве, у Вільні, де отримав політичний притулок. Я не мог допустити, каб падчас обшука у мяне знайшлі апараты моих клиентов, які были у ремонте. Тому, як тільки я почав удзельнічаць у протестных акциях, я хутка завершил все ремонты, пораздавал аппараты и припинил свою сервисную деятельность. Тому, шановні мої, нягледзячы на ўсе цяжкасці і турботы, звязаныя з міграцыяй, Літва стала той краінай, якая притулила мяне, якая дазволила мне знайсці арэндны дах над головой і ежу на сваім столе. Той краінай, якая дазволіла мне легалізавацца па гуманітарнай лініі, удзельнічаць у праграме інтэграцыі для бежанцаў і нават атрымліваць пэўную дапамогу. Той краінай, якая забяспечыла мяне першапачатковай працай, каб я змог сябе пракарміць. І ад гэтага моманту я буду вітацца на сваім канале не толькі на беларускай мове, але ж і на літоўскай. Свейкі, мана брангус другей. Свейкі не мэй і Вохра Сервіс канала. Канешне, я зараз знаходжуся прыблізна ў 180 кіламетрах ад свайго роднага дома, па другі бок беларуска-літоўскай мяжы. Але каб патрапіць у гэтую кропку, мне прыйшлося прайсці, праехаць і праляцець 6000 кіламетраў. Праз армянскі Гюмры, праз грузінскія Тбілісі і Кутаісі. Усё сервіснае абсталяванне засталося на радзіме. Я выправіўся ў дарогу з маленькім заплечнікам і $300 ў кішэні. У Літве прыйшлося фарміраваць новае сервіснае месца з нуля. Я ўсталяваўся на працу ў кампанію па вывазу смецця і пачаў закупаць. Пераважная колькасць абсталявання прыладаў і расходнікаў набывалася на AliExpress. Нешта набывалася ў Літве, а нешта прыляцела з Украіны. На радзіме асноўным сервісным напрамкам у мяне з'яўляўся рамонт смартфонаў і планшетаў. У Літве я вырашыў у першую чаргу замацавацца ў рамонце ноутбукаў.
І сёння на маім ужо віленскім сервісным стале, мае шаноўныя сябры, матчына плата Вістрон DJ15 09909, злучнік 1 ад ноутбука Dell. Справа ў тым, што ў дадзены момант я працую ў кампаніі па вывозу смецця, і моя праца дазваляе мне падбіраць радыёэлектронныя дэвайсы, якія па тых ці іншых прычынах былі прыгавораны уладальнікамі, выкінуты. Скажу, што такое падбіранне ўжо сэканоміла мне пэўную суму еўра. Такім чынам я займеў на сваё сэрвіснае месца 2 манітора Samsung. Такім чынам, зусім бясплатна я сабраў сабе сістэмны блок на Intel Core i5 4440 з відэокарткай MCI Radeon R9 270. Канешне, для заўзятараў сучасных відэагульняў такая канфігурацыя будзе значна састарэлай. Але ж для моих сервісных задачаў, таких як прагляд сервіс-мануалаў, board-view, прагляду відэа на ютубе, для монтажу відэаконтенту для свайго каналу, болей чым дастаткова. Дык вось прыблізна год назад я падабраў ноутбук Dell. Ён быў увесь ушчэнт пашкоджаны. Матрыца разбітая, на клавіатуры не хапала паловы клавішаў, корпус быў увесь у расколінах. Я яго разабраў і пакінуў толькі адну плату на донары. Дык вось праз год я вырашыў гэтую плату аднавіць. А яна ў дадзены момант не рэагуе на кнопку ўключэння і ўвогуле нічога не заводзіцца. Дык вось скажу, што гэта не павінна выклікаць пагарду. Сёння радыёэлектронныя дэвайсы трэба разглядаць, можа, як братоў нашых меншых. Яны адухтвараюцца карыстальнікамі. Што можа быць зазорнага ў тым, каб падабраць такую радыёэлектронную жывёліну, вылечыць яе і надаць ёй другое жыццё. Дык вось, перш за ўсё, мы зараз узгадаем і высветлім, у якім ноутбуку, у якой мадэлі стаяла гэтая плата, бо я гэта не запісаў і не памятаю. А плата, якую я узяўся узняць, стаяла у ноутбуку Dell Inspiron N5010. Гэта офіснае рашэнне недзе 2010-2011 года вытворчасці. На гэтых ноутбуках усталёўваліся двух'ядравыя працэсары Intel i3, i5 і нават i7. У нашым выпадку на плаце усталяваны двух'ядравы працэсар Intel Core i5 430M. Ноутбукі выпушчаліся ў двух канфігурацыях з дыскрэтнай відэакарткай AT Radeon HD 5650 і убудаваным відэаадаптарам Intel HD Graphic. У нашым выпадку мы бачым, што відэачып і відэапамяць не распаяныя. У нас так званы UMA варыянт. А плата, шаноўныя мае, паводзіць сябе наступным чынам. Давайте праводзіць дыягностыку. Нам спатрэбіцца самаробны эмулятар блокаў сілкавання Dell. Трэба будзе падключыць плату да лабараторнага блока сілкавання LBS. Мы бачым, што на ім усталявана 19,5 вольтаў і 4,63 амперы. Гэта эмулюе 90-ваттны арыгінальны блок сілкавання. Таксама хочу падкрэсліць, што нашая плата реалізавана вось таким додаткам, вось такой субплатай. І раздым сілкавання распаяны менавіта на субплаце. Адпаведна, за субплатай 19,5 вольт павінна
потрапіць на асноўны мейн. І нам трэба праверыць, ці паступаюць на асноўны мейн 19,5 вольтаў. Мы гэта будзем мераць вось на гэтым з выкарыстаннем мультиметра Unite UT60EU. Гэта ў дадзены момант мой асноўны настольны мультиметр. Такім чынам подключаем ЛБС і подаем на плату напругу. Мільгануло спажыванне недзе у 20 мА. І зараз на лабараторным блоку сілкавання у нас по нулях. Заміраем, што у нас на асноўным мейне. Бачна, што на асноўны мейн 19,5 вольтаў паступае. Надалей реагуе у нас плата на кнопку Power. Не, нічога не адбываецца, і хутчэй за ўсё на кнопку Power 3,3 вольты не паступае. Давайте гэта удакладнім. Нам патрэбны другі пін. Там нейкія гэта ж трэба, муха ты охренела. Не было ж мух увогуле. Няма, нічога не паступае у нас на кнопку Power. Давайте з вами далей паглядзім, а што у нас на дросселях. Для гэтага нам трэба перавярнуць мейн. Так, значыць, што у нас з дзежуркамі? 5 вольт. Па нулях. 3 вольта. Па нулях. Ну, астатняе ўсё можна не мераць. Там нічога не будзе. Адзінае, што толькі можа нейкая напруга будзе на падзарадку акумулятара. Ну, 7 вольтаў на падзарадку акумулятара. Гэта у нас сілкаванне DDR3 памяці па нулях. Гэта у нас логіка працэсара па нулях. Ядра працэсара па нулях. І, адпаведна, сілкаванне графічнага ядра працэсара па нулях. Давайте разбирацца, куды падзяваліся дзяжурныя напругі. Давайте, так бы мовіць, пачэшам наш карак за сервіс-мануалам і BoardView. Дзякую, што яны вельмі лёгка знайшліся ў сеціве. Адразу на другой старонцы мы бачым блок дыяграму. І тутака нас зацікавіць вельмі вось гэтая табліца, на якой прыведзены усе напругі, якія павінны ўздымацца на плаце. І з табліцы можна ўбачыць, што за фарміраванне дзяжурных напругаў у нас адказвае кантролер RT8205B. Значыць, на кантролер павінна паступаць напруга PVR SRC. Гэта ты ж самая 19,5 вольтаў, якія з'яўляюцца на плаце пры падключэнні канектара блока сілкавання. І PVR SRC мы ўжо з вами замяралі на токавым шунце. Яны на плаце у нас прысутнічаюць. А вось 5 вольт і 3,3 вольта у нас на плаце не з'яўляюцца. Давайте з вами зараз адчынім старонку, прысвечаную уласна кантролеру RT8205B. Тут мы бачым, што на 16 вывод БГ мікрасхемы кантролера паступае сігнал WIN. Гэта той ж самае 19,5 вольтаў. Гэтай напругай мікрасхема сілкуецца. І таксама нас будзе цікавіць 13 БГ вывод мікрасхемы, сігнал Enable. Давайте з вами паглядзім на BoardView. Значыць, 19,5 вольтаў можна замерыць на канденсатары PC4612. А сигнал Enable на 13 выводе
можна будзе замераць на резістары PR4608, які ў нас не распаяны. Гэты сігнал Enable у нас сфарміруецца з сігнала 19,5 вольтаў. Power SRC, праходзячы праз паніжаючы резістар на адваротным баку платы, але ж мераць будзем менавіта вось у гэтай кропцы. Дык вось, шановныя мае, калі я паглядзеў на кантролер RT8205B праз Рафаэля. Рафаэль гэта мой мікраскоп RF4. Такую сяброўскую мянушку я яму даў. Мне адразу ўсё стало зразумела. Оказывается, наша плата залетик, і я там выявіў паедзеныя карозіяй дорожкі і элементы. Хутчэй за ўсё, гэты ноутбук пасля заліцця здаваўся ў рамонт, вось, бо вокіслаў іх няма, яны ўжо пачышчаныя. Але ж чамусьці гэты ноутбук не адрамантавалі, аддалі гаспадарам, і ўжо праз нейкі час гэты ноутбук апынуўся на сметніцы. Зараз, шановныя мае, я здымаю відэа з мікраскопа. Можна убачыць, што больш за ўсё пашкоджанай аказалася дарога, якая вядзе на 16-й вывод мікрасхемы, па якой паступае 19,5 вольтаў. Таксама я бачу, што пашкоджана металізацыя вось гэтага кандэнсатара, вось гэтага і вось гэтага. Значыць, саму мікрасхему мы будзем здымаць, рэболіць і садзіць назад, а пашкоджаныя кандэнсатары будзем мяняць на новыя. І таксама трэба будзе праверыць вось гэтую кропку злучэння дорожак. Яна пакрыта карозіяй і, магчыма, тут кантакт парушаны. Усё астатняе мы файна прапаяем і будзем спадзявацца, што гэта вырашыць нашу праблему з дзежурнымі напругамі. Зараз я падаў на плату напругу і давайте паглядзім, што ў нас адбываецца на кантролеры RT8205B. Бачым, што на кантролер прыходзіць 19,5 вольтаў. Значыць, не паступае напруга на кантролер толькі і выключна з перарванай дорожкі. А што ў нас з сігналам Enable? 17 вольтаў на Enable мікрасхемы паступае. Значыць, тэарэтычна, пасля прывядзення ў спраўны стан усіх кампанентаў і дорожак кантролера дзежурных напругаў у нас усё павінна завесціся. Я, шановныя мае, з вашага дазволу пачынаю паяльныя працы, а вы у атмасферы файнай джазовай музыкі паназірайце за працэсам рэстаўрацыі залітага участка платы. Скажу, што усе чарнавыя працы я буду рабіць пры дапамозе уласнага рэцэпта флюса. Гэта помесь двух усім вядомых флюсаў. Пра гэта я неяк раскажу у адным са сваіх наступных відэаролікаў. А вось запаивать контроллер дежурных напругаў назад на плату я буду при дапамозе флюса Мартин.
Давайте, шановные мои, зараз навесим на плату систему охлаждения, уставим батарейку BIOS, подадим на плату сілкавання і поглядим, ці привели наши паяльные манипуляции до станоўчых зменаў. Подключаем штекер ЛБС. Споживання на ЛБС я обмежував 2 амперами на всякий випадок. А так само USB порт подключим тестер-ініціалізатор. Гэта прилада, якую я замовив у Максима Скриданенки з Одеси, повинна нам показать момент инициализации платы. Подаем на плату сілкавання. Йо! Валё! Вентилятор запрацаваў, тестер запішчаў і міргаціць, плата у нас прайшла ініцыялізацыю. Ну, зразумела, што BIOS быў скінуты на заводскія налады, батарэйкі не было, і таму адбыўся аўтастарт. І зараз у нас спажывання 1 ампер 340 міліампераў. Калі б быў падключены да платы акумулятор, зразумела, ён бы падзарджаўся і спажыванне было б значна большее. Ну што, надалей давайте з вами замеряем напругі. 5 вольт дзяжуркі. Ёсць. 3,3 вольты. Ёсць. Сілкаванне DDR3 памяти 1,5 вольты ёсць. Ну вось тут мне трохи перашкаджае система охлаждения, але ж я осторожно на ядрах процессора. 1 вольт 150 миллиампер. 1,15. 1,15. А что у нас з выявой? Ну, 1 вольт на сілкаванне графічнага ядра. Ну что, таким чынам я лічу, что ремонт адбываецца паспяхова. Нам трэба зараз вывести неяк на знешні монітор выяву. А у нас на плаце толькі прысутнічае HDMI раздым. VGA раздым, ён застаўся у корпусе, ён у мяне не захаваўся, таму у нас адзінае што, калі мы выведзем выяву, каб паглядзець, то толькі праз HDMI. На HDMI ноутбук ну ніякім чынам не пажадаў вывозіць выяву ў аўтаматычным рэжыме. Таму, каб давесці ремонт да нейкага лагічнага завяршэння, прыйшлося замовіць на AliExpress дадатковую субплату, вось гэту, на якой распаяны VGA раздым, а таксама 2 дадатковых USB порта. І зараз мы будем падаваць на плату сілкавання, і я хочу убачыць BIOS
Натискаем на кнопку Power. BIOS F2. І єсть! Єсть, шановна моя виява. Таким чином ми бачимо, що ремонт у нас завершився поспіхово. З BIOS можна убачити, що ми не помилилися з визначенням моделі ноутбука Dell Inspiron N5010. Процесор Intel Core i5 M430. Чищення у його сама велика 2,27 ГГц. Ну і таким чином бачимо, що плата у нас запустилася і показує вияву ось таким чином. Добре. Зараз я поспробую загрузитися з аварійної флешки. Усталюємо Windows Live. О, есть меню флешки. Ну, давайте с вами попробуем Windows Live 10 на 64 загрузить. Ну, поехали. Меня цікавить так само вельми температури. Що у нас за температури? Ну, 50 градусів. 50 градусів на ядрах. І запустимо стрес-тест. Тест стабільності системи. Старт. Так, шановні мої, ми бачимо, що процесор у нас працює на самій своїй високій частині. На от 2500 МГц. 64 градуси під 100% нагрузкою процесора. Зрозуміло, що при такій температурі тротлінга бути не може. Ну що, клас! Yes! Клас, клас, клас! Ну, ось таким чином пройшов мой перший YouTube ремонт після 4-годового перепинку. У дальнейшем нас чекає ще шмат чого цікавого. Коли ласка, підтримайте білоруську мову на YouTube. Коли ласка, підтримайте білоруську мову увогуле. Коли ласка, підтримайте білоруську мову у Вільні і підпишіться на мой канал на YouTube ці у Телеграмі. А гэты відеоролик, ён адчыняе на маім канале новы плейліст. Ён будзе называцца «Магільнік хатніх ноутбукаў». На гэтай аптымістычнай ноце я на сёння з вами развітваюся. Да пабачэння падчас наступнага ремонту на канале Вохра Сервіс.